Эфир «Объектив» з новинами по-белоруску и без цензуры. З вами Ольга Старостина. На початку пропоную вашей увазе анонс головных подей дня. До последнего надеялась 90%, что все-таки произойдет какое-то чудо. Але белорусская Фемида справедливостью не адрознивается. Распавядзём про жорсткие выроки дня. Ипотечный кредит по 21%. Это убийственные проценты, и в такую бокобалу я бы никогда не влезла. Неподъемные для нашего народа с нашими зарплатами. Для кого ж новая прапанова Беларусьбанку? Усе, хто глядзяць нас онлайн і па тэлебачанні, мы патрабуем вашай дапамогі, каб абудзіць Філа. Давайте разам! День сурка. Даведаемся, калі наступіць вясна. Парламенская ассамблея БСЕ звярнулася да афіцыйнага Мінску. Камітэт правоў чалавека патрабуе вызваліць палітычных вязняў і дапусціць у турмы міжнароднай арганізацыі, каб спраўдзіць умовы ўтрымання, бо ў свеце ведаюць пра катаванні зняволеных. Сёння да іх ліку дадаліся чарговыя асобы. Судовую хроніку адсочваў Ярослаў Стешак. Вы, смотрите, за меня не переживайте, поверьте. Все закончится этой весной. Так на суде звярнуўся да сваякоў і сяброў Уладзімір Няронскі. Суддзя Лагойскага раёну Александр Рыбакоў палічыў яго вінаватым у арганізацыі дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак, а таксама ў абразе прадстаўніка ўлады. Прысуд 3 гады калоніі агульнага рэжыму. До последнего надеялась 90%, что все-таки произойдет какое-то чудо, потому что адвокат защищал политзаключенных, и ему было очень сложно. А защищать невиновного человека – это хуже, чем в чем-то там он виновен. Уладзімір Няронскі – аўтар тэлеграм-каналу «Слуцк для жыцця» і першы асуджаны фігурант гэтак званай справы Ціханоўскага, мужчына за кратамі з траўня. Гэтаксама, як і Сергей Ціханоўскі, блогер, які спрабаваў зарэгістравацца кандыдатам на прэзідэнта, але быў арыштаваны ў горадні пасля правакацыі міліцыі. Уладзіміра Няронскага пасадзілі за тое, што заклікаў да несанкцыянаваных уладамі мерапрыемстваў у розных гарадах Беларусі. Сёння падтрымаць яго прыйшлі і жыхары Лагойшчыны. Поддержка очень огромная. У моего мужа было очень много писем. Я не знаю, вот 270 уже передал с разных концов, даже с других стран и на разных языках. Адзін з найбольш суворых палітычных выракаў сёння вынеслі палітвязню Дмітрыю Дубкову. Суддзя з савецкага раёну сталіцы Алена Жуковіч палічыла яго вінаватым у крадзяжы транспартавага сродку і ўдзеле ў масавых беспарадках. Дальнабойнік Дмітрый Дубкоў у ноч на 11 жніўня быў ля станцыі метро Пушкінская і перагарадзіў дарогу грузавіком. Дубкоў не прызнаў сябе вінаватым і ў апошнім слове заявіў, што не згодны з вынікамі выбараў, калі ўся дзяржава дзейнічае ў інтарэсах адной асобы. А ў Салігорску распачаўся крымінальны працэс над Русланам Акосткам. Былы дэсантнік, працаўнік аграфірмы з вёскі Заўшыцы быў затрыманы яшчэ ў лістападзе, калі выйшаў на вуліцу ў знак пратэсту супраць забойства Романа Бондаренки. Мы пришли поддержать Руслана Акостку, наш городской активист, который, как и все мы, смело высказывал свою позицию гражданскую. Поэтому прийти и поддержать – это просто вопрос чести. На суд прыйшло шмат салігорцаў, але спасылаючыся на коронавірусную пагрозу, 40 чалавек вывели на вуліцу. Сказали, мест нет, даже выгнали из зала с помещения, сказали, ждите на улице, мерзните, типа такого плана. Ну, стоим, ждем, поддерживаем. Руслана Акостку спачатку арыштавалі на 15 дзён за ўдзел у несанкцыянаванай акцыі, а потым абвінавацілі ў супраціве міліцыянтам і нанясенні ім цялесных пашкоджанняў. Руслан прошел весь Солигорск с бело-красно-белым флагом, за это его и задержали. А сейчас ему инкриминируют сопротивление милиции. Відэа затрымання шырока разышлося па Салігорску. Никого не избивал, не нападал. Они пришли его просто схватили, задержали и увели в машину. Унесли, скажем так. Люди намагаюцца дапамагаць і сям'і, і самому Руслану. Яму знайшлі адваката. Обращаемся к горожанам,
много неравнодушных людей, белорусов, жителей города Солигорска, которые, так же как я, помогают семье продуктами в том числе. У Могілёве суддзя Ленінскага району Тацяна Касцюк прысудзіла 2 гады гэтак званай хатняй хіміі, абмежавання волі паводле месца жыхарства Ігару Міценкову за каментар у інтэрнэце адносна Дзяржаўтаінспекцыі. Таксама асуджаны мусіць заплаціць кампенсацыю ў 500 рублёў пацярпеламу інспектару ДАІ Александру Кіркалаву. Уся віна Ігара Міценкова ў тым, што ён пракаментаваў публікацыю пра буйныя штрафы для кіроўцаў, якія падавалі гукавыя сігналы на знак салідарнасці з мітынгамі пратэсту. На сёння ў Беларусі праваабаронцы прызналі палітычнымі вязнямі 220 чалавек. Ярослаў Стешык, Белсат. Міжнародная федэрацыя хакею на лёдзе вызначылася з месцам правядзення чэмпіянату свету. Хакейныя функцыянеры прыйшлі да высновы, што найлепей будзе, калі турнір прыме адзін горад – сталіца Латвіі – Рыга. 84-й чэмпіянат свету па хакеі пройдзе з 21 траўня да 6 чэрвеня. Разам з Рыгаю гаспадаром турніру меўся быць наш Мінск. Але пасля жнівеньскіх падзеяў Фонд спартовай салідарнасці накіраваў у Міжнародную федэрацыю зварот заклікам перанесці сусветнае першынство з беларускай сталіцы. Латвія ўжо прымала чэмпіянат планеты ў 2006 годзе, дзеля якога і быў пабудаваны 10-тысячны шматфункцыйны спартова-канцэртны комплекс «Арэна Рыга», якая стане цяпер асноўную спартовую пляцоўкаю форуму. Другім будзе алімпійскі спартовы цэнтр, змяшчальнасць якога давядуць да 6 тысячаў. Ці пройдзе чэмпіянат з гледачамі на трыбунах, пастановяць пазней. Распачаць крымінальную справу супраць вядоўцы тэлеканалу СТВ Рыгора Азаронка за парушэнне таямніцы перапіскі. З такой заявай у пракуратуру звярнуўся журналіст Ігар Ільяш. Ягонае ліставанне з кіраўніком Саюзу журналістаў Украіны паказалі ў эфіры. Пракуратура адмовіла, паведаміўшы, што заява заснаваная на здагадках, таму складу злачынства няма. Перш за ўсё, для меня гэта быў, конечно, сімвалічны крок, бо трэба было даць адказ на тую прапагандысцкую атаку, інфармацыйную атаку, якую зладзіў Азаронак супраць Каці, якая, дарэчы, не можа яму паўнавартасна адказаць. Арыштоўваю гэту маёмасць у мяне Губазік, і няма ў мяне сумневу, насамрэч, што Губазік сам асабіста і накіраваў гэтыя ўсе звесткі Азаронку. Ігар Ільяш плануе абскардзіць рашэнне ў Менскай гарадской пракуратуры. Калі звесткі з асабістага ліставання перадаў на тэлебачанне Губазік, што, уласна, і канфіскоўваў ноутбук і тэлефоны, то паводле Ігара Ільяша у абскарджанні рашэння раённага суда ў найвышэйшую інстанцыю ён будзе патрабаваць распачынання справы супраць службовых асобаў Губазіку праз раскрыццё таямніцы следства. Роўна праз тыдзень, 9 лютага, мае быць суд над Кацярынай Андрэевай і Дар'яй Чульцовай, якіх вінавацяць у арганізацыі масавых закалотаў. Нашых калег затрымалі 15 лістапада. Журналісткі вялі стрым з акцыі памяці Рамана Бандарынкі на сталічнай плошчы пераменаў. Яшчэ адну нашу калегу Марыну Малчанову толькі з 5-й спробы асудзілі за ўдзел у несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве. Яна мае сплаціць 580 рублёў штрафу. Справа такая, столькі тут хібаў, столькі нейкіх недарэчнасцяў, несастыковак, што я не разумею, як можна ўзяць і даць штраф за парушэнне, якое папросту яно не даказанае. З акцыі Марыну Малчанову даставілі ў ізалятар часовага ўтрымання, адкуль уначы забралі ў шпіталь. У журналісткі здарыўся гіпертанічны крыз. У ейнай справе адбылося 5 судовых паседжанняў. Матэрыялы адпраўлялі на дапрацоўванне. Нягледзячы на заўвагі адваката пра блытаніну ў пратаколах, суддзя Алена Гурмаш прыняла бок падпалкоўніка міліцыі Сяргея Рудзька. Журналістка плануе падаць скаргу ў Магілёўскі абласны суд і далей у Вярхоўны суд, а таксама у Камітэт правоў чалавека. Не стал на путь исправления. Московский городский суд заменил Алексею Навальному умоўны тэрмін на рэальны – 3,5 гады. У калоніі агульнага рэжыму расійскі апазіцыянер мае адбыць 2 гады і 8 месяцаў. Суд улічыў час, праведзены пад хатнім арыштам. За хронікай справы сачыў Ігар Станкевіч.
Узмоцненыя кардоны паліцыі да АМАПу, заблакаваныя вуліцы, правяранне асабістых рэчаў і дакументаў, звыш 200 затрыманых. Меня задержали около метро Преображенская площадь. У такой атмасферы ў гарадскім судзе Масквы пачаўся разгляд крымінальнай справы Алексея Навальнага. У залу паседжанняў дапусцілі толькі журналістаў і дыпламатаў. Федэральная служба выканання пакарання ў Расіі запатрабавала змяніць апазіцыйнаму палітыку умоўны тэрмін зняволення 3,5 гады на рэальны праз шматлікія парушэнні выпрабавальнага тэрміну. Алексея Навальнага асудзілі ў 2014 годзе паводле справы і ў Раше. Палітык з братам Олегам праз фінансавыя махінацыі нібыта меўся нанесці шкоду кампаній на 26 мільёнаў рублёў. Справа носіць палітычны характар, упэўненыя ягоныя прыхільнікі. Беспредельный суд. Человека просто так задержали. Абсолютно политическое преследование. Суд – это все профанация, как и многие другие дела в России. Это политическое дело, это совершенно очевидно. 17 студзеня па вяртанні з Нямецчыны, дзе палітык лячыўся пасля атручання расійскімі спецслужбамі, у аэрапорце Шереметьева яго затрымалі, а потым арыштавалі на 30 сотняў. Гэта, а таксама фільм пра палац для Владзіміра Пуціна, падрыхтаваны фондам барацьбы з карупцыяй, выклікала хвалю пратэстаў і жорсткіх затрыманняў па ўсёй Расіі. Некаторыя зняволеныя падчас нядзельных пратэстаў больш за сотні правялі ў аўтазаках. На ўсіх не хапіла месцаў у изолятарах. С момента задержания прошло более 40 часов, и мы до сих пор подвергаемся пыткам. Фактически, еще ни разу нас не кормили. Агулам у мінулую нядзелю ў розных гарадах Расіі былі затрыманыя больш за 5,5 тысяч асобаў. Абсалютны рэкорд у найноўшай гісторыі Расіі. Ігор Станкевич, Белсат. Ва ўсім свеце адзін з самых танных крэдытаў – іпатэчны. Нарэшце і Беларусбанк узнаве выдачу іпатэчных крэдытаў пад 21% гадавых, што ўтрая даражэй, чым у нашых усходніх суседзяў і ў 5 разоў даражэй, чым у заходніх. Для каго такія умовы ведае Юлія Цяльпук. Раёны, кварталы, квадратныя метры. Цяпер, як і ва ўсіх суседніх краінах, у Беларусі маем доступ да іпатэчнага крэдыту. Выдае дзяржаўны Беларусбанк на 20 гадоў пад 21%. Это очень дорого. Я когда строила квартиру, у меня был кредит под 15%. И мне было дорого. Нет, конечно, не взяла бы. Это убийственные проценты, и в такую бакабалу я бы никогда не влезла. Выше 12% я бы, наверное, не рассматривала такие кредиты. И не знаю, кто построит, и для кого они строят, и кому предлагают. Крэдыт на жытло даюць без паручальнікаў. У заклад бяруць нерухомасць, якая вам ужо належыць. Эканаміст Сергей Жбанаў кажа, што ўзяць крэдыт на одну кватэру, а заплаціць за 3 ахвочыя наўрад ці знойдуцца. Скорее, просто-напросто они закрывают у себя такой пункт, что да, мы даем людям возможность кредитовать строительство жилья. У некаторых банкаў ёсць партнёрскія праграмы з забудоўнікамі на будаўніцтва жытла. Адсоткавая стаўка каля 13, але няма магчымасці ўзяць крэдыт на ўсю неабходную суму. Беларусбанк жа крэдытуе на ўсе 100. Пры выдатнай плацежаздольнасці атрымальніка. Адна з вядучых экспертаў на айчынным рынку нерухомасці Наталья Литовская ацаніла, хто рэальна і ў якім памеры можа ўзяць іпатэчны крэдыт. Если одалживаешь у банка сумму эквивалентную 20 тысячам долларов, ты за 4 года возвращаешь банку эту сумму и еще 16 лет будешь должен выплачивать по кредиту. Так что эта ипотека может быть интересно только тем, кто нуждается там в 5, максимум 10 тысячах долларов не хватает на покупку вторичного жилья. Чалавеку з сярэднім заробкам могуць пазычыць не больш чым 13 тысячаў доллараў у эквіваленце, і яму давядзецца палову з гэтага заробка штомесячна выплачваць па крэдыце. Фактычна ж гэтая сума пакрые чвэрць аднапакаёвай кватэры. У Расіі сярэдні заробак на 200 рублёў большы ў эквіваленце, а сярэдні кошт іпатэкі 8% гадавых. Згодна з падлікамі адмысловых калькулятараў, у суседніх Літве і Польшчы іпатэчныя крэдыты на 80 тысяч доллараў у памеры 80% і на 20 гадоў каштуюць каля 3% гадавых. У белорусов нет альтернативы, придется смириться с тем, что кредитов на недвижимость нет и не будет еще довольно долго. Еще немножко есть кредитования от Белинвестбанка на новостройки. Эти программы еще
партнерские программы еще работают. Я полагаю, еще, может быть, пару месяцев они и протянут. Ці можам разлічваць на тое, што пачне падаць стаўка рэфінансавання, да якой прывязаныя адсоткі па крэдытах? Не может при наших трендах в инфляции, которая, в общем-то, растет, как показал итог 2020 года, она не может снижаться в этих условиях. Она может только вырасти. Следовательно, условия могут стать еще хуже. Эканоміка падае, і пазычаць грошы на доўгія тэрміны банкам нявыгадна. Калі глядзець вачамі пазычальнікаў, то у многіх з'явілася дадатковая прычына не займаць. Свои, например, валютные какие-то вклады я сняла. У меня после событий начиная с августа месяца, нет ни 1% уверенности, что у меня государство не заберет мои личные деньги. Таму даверу да дзяржавы, ці іншымі словамі, упэўненасці ў сваім заўтра не маюць ні банкі, ні насельніцтва. Юлія Цяльпук, Белсат. У нас нікога не пераследуюць з палітычных матываў, любяць казаць у дзяржаўных медыях. Як тады патлумачыць, напрыклад, тое, што прадпрымальнік з паставаў мусіць закрыць дасюль паспяховы бізнес. Пасля ўдзелу бізнесоўцаў у пратэстах раптам выявіліся страшныя парушэнні. Падрабязней Вольга Гоманова. Трэнажорная зала Віталя Пахомчыка працуе ўжо 6 гадоў, і дасюль з боку правяральнікаў прэтэнзій не было. Паводле Віталя, днямі да яго прыехаў намеснік начальніка пажарнай аховы па Віцебшчыне і выявіў найгрубейшыя парушэнні. На таблічцы з планамі эвакуацыі няма нумару пажарнай аховы. Прадпрымальніку не далі рэкамендацыю для выпраўлення парушэнняў, але выпісалі прапанову прыпыніць дзейнасць. Но на данный момент это нецелесообразно закрывать зал, который функционирует. То есть здесь нету такой пожарной, не несет зал пожарной опасности для людей. Здесь нету ни химических препаратов, ничего горючего. Железо, оно же не горит. То есть, в принципе, все вот это абсурдно. Уласнік упэўнены, што надзвычайная пільнасць кантрольных органаў звязаная з ягонай палітычнай пазіцыяй. Віталя неаднойчы судзілі за ўдзел у акцыях пратэсту. Правяранні з такімі вынікамі ударылі перадусім па сталічных кавярнях і рэстаранах. Летась адныя пляцоўкі пасля гэтага закрыліся, і іншыя сышлі ў бестэрміновы адпачынак, а ўладальнікі бізнесу з'ехалі за мяжу. Власть дает понять, если вы начинаете политическую борьбу и афишируете это, то пощады вам не будет. Это действительно так. И в этом плане, конечно же, мы считаем, что это нарушает наши права, но чьи права сегодня не нарушаются в этой стране. Прадпрымальнік звяртае ўвагу. Незважаючы на пандэмію, дробны бізнес не атрымаў ніякага падтрымання ад дзяржавы. Тым часам нашыя краіны-суседкі падрыхтавалі адмысловыя пакеты дапамогі для бізнесу. Хотя налоги, конечно, кое-где повысились и на 20, и на 30%, и на 40%. То есть это есть такое. Но для нас на сегодняшний день важно другое, чтобы к нам не приходили с проверками и чтобы к нам не предъявляли невыполнимых требований. Адмысловец упэўнены, што праз палітычную сітуацыю ў Беларусі шмат хто з'едзе з краіны, перавядуць свой бізнес і вывезуць сем'і. Вольга Гоманова, Белсат. І да навінаў надвор'я. У гэтай важнай тэме дамо выказацца аднаму з самых дакладных метэаролагаў на свеце – Сурку Філу. Паводле падлікаў Рады гораду Панксутуне адмыслоўцу сёлета споўніцца 180 гадоў. Ягоны спосаб прагнозу просты. Калі Філ сёння пабачыць свой цень, то зіма працягнецца яшчэ 1,5 месяца. Калі не пабачыць, бо хмарна, то вясна будзе ранняя. Усе, хто глядзяць нас онлайн і па тэлебачанні, мы патрабуем вашай дапамогі, каб абудзіць Філа. Давайте разам! Добра, добра. Дарэчы, выдатна выглядаеш сёння. Выдатная раніца, скажу я вам. І ўсе мае фанаты сёння онлайн. Будьце здаровыя і бяспечныя, а традыцыя дня сурка будзе вечная. Мы прайшлі праз цемру ночы і бачым ужо, што новая раніца прынясе святло. Азіраюся цяпер і бачу свой цень. А значыць, 6 тыдняў зімы нас чакае цяпер. 6 more weeks of winter there will be.
Беларускае грамадства перарасло тых, хто хоча надалей называцца уладай. Да чаго непазбежна прывядзе такая сітуацыя, даведаемся з размовы адразу пасля аб'ектыву. Заставайцеся з Белсатам. А ў мяне на сёння ўсё. Прыемнага вам вечара. Беражыце сябе.